князь Вячка пайшоў на перамовы з тэўтонамі не толькі таму, што яго дачка Софія была ў палоне тэўтонскіх рыцараў, Міша, але і таму, што ён быў сапраўдным хрысціянінам, так як у Бібліі, у Ветхім старым запавеце сказано, што перш чым ваяваць з нейкім горадам, трэба прапанаваць яму мір. І толькі калі ў міры вам адмовяць, толькі тады пачынаць вайну. Пагэтаму, калі тэўтоны прапанавалі заключыць мірнае пагадненне, князь Вячка на гэта пайшоў. Мы з вами бачылі і чыталі, як свяшчэннік поп Сцяпан, калі тэўтонскія рыцары парушылі клятву, паламалі крыж, на якім кляліся, які цалавалі, священник стал полностью за короткий час сивым. Такое бывает, ребят. Для священника папа Сцяпана, які хутчэй за ўсё быў сапраўдным хрысціянінам. Для гэтага священника клятва, дадзеная перад Богом, гэта была клятва, сапраўдная клятва. І тут, на яго вачах, тэўтоны парушаюць клятву, ламаюць і топчуцца па крыжы, на які цалавалі, даючы клятву. У чалавека быў шок. Ён не мог зразумець, як можна парушаць клятву, дадзеную перад самім Богом. Такія сітуацыі былі і ў час любой вайны. Пасля бою салдат мог пайсці ў бой з цёмнымі валасамі, а вярнуцца абсалютна сівым. Таму што бывае, што убачаныя жахі на нашу псіхіку ўздзейнічаюць такім чынам, што сапраўды чалавек літаральна за некалькі хвілін можа пасівець. Канешне, клятвы дадзены ні ў якім разе парушаць нельга. Нават калі вы атэіст. Чаму? Таму што вы самі сябе паважаць перастанеце, а значыць, у вас самім сабой гармоніі не будзе.